Начны збройны напад на міліцыянта на месца выязджаў міністр Кубракоў. Улады зрабілі першы крок да падвышэння пенсійнага ўзросту ў Беларусі. Разумныя камеры масава штрафуюць беларусаў, а сілавікі патлумачылі, што масавыя затрыманні ў архітэктурным бюро, якое адмовілася ад ідэолага, быццам бы не за палітыку. А вы верыце? Владзіслаў Корсак у студыі Белсат онлайн у эфіры. Рушым. Не заўсёды здараюцца пазітыўныя і мілыя сустрэчы з ласямі. У Валожынскім раёне легкавік сутыкнуўся з дзікаю жывёлінаю. У выніку ў дэфармаванай машыне былі заблакаваныя кіроўца і пасажырка. Спатрэбілася дапамога ратавальнікаў. Работнікі МНС з дапамогаю спецыяльнага інструмента вызвалілі пацярпелых. Іх перадалі медыкам і даставілі ў лякарню. Пра лёс жывёліны не паведамляюць. А ў Менску кіроўца БМВ выехала на скрыжаванне на вуліцы Каменагорская, пры гэтым не прапусціла Нісан. У выніку моцнага ўдару два аўты сур'ёзна пашкоджаныя, людзі не пацярпелі. Буйны пажар у кватэры на 7-м паверсе жылога дому ў горадні на вуліцы Багуцкага. Ратавальнікі эвакуявалі з агню 6 чалавек. Без ахвяраў, аднак, не абышлося. У агні загінулі хатнія гадаванцы, кот і сабака. Прычыны пажару і нанесеную шкоду высвятляюць, а ў Осіповіцкім раёне ў пажары загінула пенсіянерка. Калі ратавальнікі прыбылі ў вёску Замошша, дом ужо быў ахоплены адкрытым агнём. Пад заваламі знайшлі цела гаспадыні жанчыны 74 гадоў. Папярэдняя версія – неасцярожнае курэнне. У Віцебскім жа раёне патанулі два рыбакі. Іхныя целы ў возеры Бернскае заўважылі мясцовыя жыхары ды паведамілі ў міліцыю. Ратавальнікі дасталі з вадаёму нежывых 56гадовага і 59гадовага мужчынаў. Паводле папярэдняй версіі, яны ўпалі ў ваду з пантоннай агароджы і не здолелі выбрацца. Прапаганда Лукашэнкі агучыла прэтэнзіі да разгромленага сілавікамі архітэктурнага бюро «Зробім Аркітэктс». Маўляў, кампанію падазраюць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў і выкарыстанні шэраг схемаў аплаты працы. Паводле ДФР, службовыя асобы бюро нібыта асабіста дамаўляліся з замоўцамі паслуг аб правядзенні аплатаў як наяўнымі грашовымі сродкамі, гэтак і з выкарыстаннем крыптавалюты. Таксама сцвярджаюць, што як мінімум 60% выплатаў работнікі атрымоўвалі ў канвертах. Прадэманстравалі і традыцыйныя відэа з закладнікам. Адзін з заснавальнікаў бюро, архітэктар Андрэй Макоўскі, які цяпер пад следствам, у эфіры СТВ заклікаў бізнес не паўтараць ягоных памылак. Цытата: «Падаткі ў нас насамрэч не такія высокія ў параўнанні, можа, нават з еўрапейскімі краінамі, і іх трэба проста плаціць». У сюжэце заяўляюць, што цягам 4 гадоў кампанія магла атрымаць больш за 6 мільёнаў долараў няўлічанай выручкі. Шкоду бюджэту ацэньваюць больш як на 5 мільёнаў рублёў. Другі сузаснавальнік бюро Аляксей Караблёў цяпер за мяжою ў Злучаных Штатах Амерыкі. Новаўвядзенне, якое спадабаецца не ўсім. На беларускіх дарогах з'явіліся разумныя камеры, якія ў рэжыме рэальнага часу паказваюць парушэнні на вялікіх табло. Такую сістэму заўважылі на трасе Р-53 Слабада-Навасады. На экране выводзіцца нумар аўтамабіля і канкрэтнае парушэнне. Напрыклад, камусьці нагадваюць прышпіліцца, іншым прайсці тэхагляд або аплаціць штраф. Паводле кіроўцаў, падобнае табло працуе і ў раёне вёскі Дынараўка ў кірунку Менску. Такія тэхналогіі павінны павысіць дысцыпліну на дарогах. Аднак узнікае рэзоннае пытанне, ці не парушае гэта прыватнасці кіроўцаў. А як вы ставіцеся да такіх камераў, пішыце ў каментарах. З 1 траўня ў наземным гарадскім транспарце Менску стануць актыўныя кнопкі, якія адчыняць дзверы. Пакуль сістэма будзе працаваць у тэставым рэжыме. Цяпер пасажыры змогуць на прыпынку самі націснуць на кнопку на дзвярах для ўваходу ў салон або выхаду з яго. Такія кнопкі будуць актыўныя толькі пасля поўнага спынення транспарту. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі вынесла папярэджанне кампаніі «Белджы». Прычына ў зніжках, якія паводле ведамства уводзілі пакупнікоў у зман. Пасля серыі скаргаў беларусаў адмыслоўцы прааналізавалі цэны на папулярны седан «Белджы С-50».
У выніку стала зразумела, што дылеры абяцалі зніжкі да амаль 7 тысячаў рублёў, але фактычна канчатковая цана для пакупніка не змянялася. Паводле марг, перад увядзеннем акцыі кошт мадэлі спачатку падвысілі, а ўжо потым, так бы мовіць, знізілі, а фактычна ж проста вярнулі яго да першапачатковага ўзроўню. Такую схему з быццам бы выгаднымі зніжкамі кантралёры прызналі незаконнай і такой, што ўводзіць у зман. А тым часам Кітай душыць так званы Еўразійскі эканамічны саюз. Буйныя беларускія і расійскія вытворцы просяць абараніць рынак ад кітайскага імпарту. Гэтым разам абурыліся мясцовыя вытворцы апонаў. Кампанія Белшына разам з іншымі буйнымі гульцамі звярнулася ў Еўразійскую эканамічную камісію з просьбаю правесці ахоўнае расследаванне. Прычына рэзкі рост паставак апонаў з-за мяжы найперш з Кітаю. Па выніках гэтай заявы магчымае ўвядзенне абмежаванняў, квотаў або мыта прыкладна на ўзроўні 30%. Калі такія захады будуць прынятыя, імпартныя апоны могуць прыкметна падаражэць. Адметна, што толькі ў Расею штогод увозяць больш за 25 мільёнаў апонаў і каля 75% паставак прыпадае менавіта на Кітай. На рынку ўжо больш за 200 кітайскіх брэндаў, у асноўным і ў бюджэтным сегменце. У Беларусі істотна скарацілі спісы прафесіяў, якія даюць права на датэрміновую пенсію за шкодныя і цяжкія ўмовы працы. Выключылі больш за 800 пазіцыяў, а частку прафесіяў панізілі з асабліва небяспечных да проста цяжкіх. Урад тлумачыць гэта абнаўленнем спісаў, якія не змяняліся з 2005 года, і прывядзеннем іх у адпаведнасць з дзейнымі кваліфікацыйнымі даведнікамі. Што за прафесіі былі закранутыя зменамі, пакуль не паведамляюць. Але дакладна менш шкоднымі цяпер прызналі працу газавікоў, кіроўцаў у пэўных умовах, качагараў, шэрагу апаратчыкаў, працаўнікоў некаторых будаўнічых спецыяльнасцяў. Эксперты бачаць у гэтым перадусім эканамічныя прычыны. Эканамістка Аліса Рыжычэнка адзначае, што нагрузка на пенсійную сістэму расце, насельніцтва старэе, а работнікаў менее. Таму дзяржава шукае спосабы скараціць выдаткі. Рыжычэнка зазначае, беларусы абіраюць працу ў цяжкіх і шкодных умовах не праз тое, што хочуць гэтага, а таму, што часта больш няма дзе працаваць. Асабліва гэта датычыць рэгіёнаў. Прадстаўнік дэмакратычнага прафсаюзнага руху Дзяніс Садоўскі мяркуе, што гэта чарговае змяншэнне сацыяльных гарантыяў. Частка працаўнікоў страцяць права на датэрміновую пенсію, хаця умовы працы не абавязкова палепшылі. Эксперты таксама сумняваюцца ў аб'ектыўнасці ацэнак умоваў працы і падкрэсліваюць, што ў сённяшніх умовах працаўнікі практычна не маюць механізму абараніць свае правы. Пастанова ўступіць у моц 1 ліпеня сёлета. Паводле экспертаў, гэта можа быць толькі крокам да далейшага павышэння пенсійнага ўзросту. Падрабязнасці на belsat.eu. Агрэсар, які штодня б'е дронамі і ракетамі па жылых дамах ва ўкраіне, забівае цывільных, у тым ліку дзетак, выстаўляе сябе ахвярай, яшчэ і пагражае Фінляндыі ды краінам Балтыі. Сакратар расійскага савету бяспекі Сергей Шайгу заявіў пра нібыта рост выпадкаў выкарыстання паветранай прасторы гэтых краінаў для атак украінскіх беспілотнікаў па тэрыторыі РФ. У Маскве гэта звязваюць з магчымым суўдзелам і ўжо агучваюць пагрозы адказу. Маўляў, гэта прыводзіць да шкоды цывільнай расійскай інфраструктуры і ахвяраў сярод мірнага насельніцтва. Паводле Шайгу, тут два варыянты: або заходнія сродкі супрацьпаветранай абароны дзеюць вельмі неэфектыўна, або названыя дзяржавы свядома даюць сваю паветраную прастору, то бок адкрыта бяруць удзел у агрэсіі супраць Расіі. Пра перыядычныя правалы расійскай супрацьпаветранай абароны ён згадваць не стаў. Аднак выказаў думку, што Расія можа скарыстаць артыкул 51 статуту ААН пра неад'емнае права дзяржаваў на самаабарону ў выпадку ўзброенага нападу. У Беларусі неўзабаве пачнуць караць за так званую прапаганду гомасексуальных стасункаў, змену полу і бяздзетнасці. Пакаранні, штрафы, грамадскія працы або нават арышт, асабліва калі інфармацыю пабачаць непаўналетнія. Пры гэтым фармулёўкі закону вельмі размытыя. Эксперты папярэджваюць, прапагандаю могуць палічыць усё, што захочуць улады, ад допісу ў сацыяльных сетках да размовы на працы.
Нават знакаміты пацалунак Эриха Гонекера і Леаніда Брэжнева пацягне на гей-прапаганду. Любую культурную норму можна выдаць за прапаганду нетрадыцыйных стасункаў, мяркуе гендерная і медыйная даследніца, доктарка навук у галіне камунікацыі Ірына Сідорская. Праваабаронцы раяць перагледзець свае соцсеткі, пасты, лайкі, рэпосты нават зусім даўнія. Усё, што можа трактавацца як пазітыўная або нейтральная інфармацыя пра пералічаныя з'явы, лепш выдаліць або захаваць у прыватным архіве. Таксама варта быць асцярожнымі з перасылкай і каментарамі, пазбягаць публічных выказванняў на гэтыя тэмы. Падрабязнасці на сайце Белсату. Напярэдадні ў Шуміліне за хуліганства затрымалі 46-гадовага мясцовага жыхара. Мужчына быў у стане моцнага алкагольнага ап'янення каля 2 праміле. На ягоную ж просьбу яму выклікалі хуткую дапамогу і ў суправаджэнні міліцыянта даставілі ў лякарню. Аднак у медустанове затрыманы пачаў канфліктаваць з медперсаналам, пасля чаго раптоўна напаў на міліцыянта. Падчас барацьбы ён завалодаў табельнай зброяй, навёў пісталет на галаву працаўніку і націснуў на спускавы кручок. Аднак стрэлу не адбылося, міліцыянер выбіў зброю, нападнік уцёк. Неўзабаве мужчыну затрымалі, на месца здарэння выязджаў нават міністр унутраных справаў Лукашэнкі Іван Кубракоў. Завялі крымінальную справу за замах на забойства працаўніка міліцыі. Мужчына пад Баранавічамі надумаў праверыць вясковую гасціннасць. Ён проста папрасіў у першай сустрэчанай жанчыны папіць гарбаты. І паглядзіце самі, што было далей. Я вот еду с Баранович к вам, вот тут в магазин товар привез. А вы мне случайно чашечку чая не зробите? Я бы вам уже помог, что вы, может, помогу тут телегу, куда вам за... Не надо, это я загребать буду. А, вы будете мусор разгребать? Хотите вам сахар, саницы? Да я вот чай... Держите за ухо. Да. Ой, я так... Спасибо вам Можно большое. вам добавить воды? Да не надо, спасибо, Ну, спасибо. вам. Спасибо за гостеприимство вам. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.